У падарожжа можна адпраўляцца пешшу, можна на чоўні, можна ў падарожжа адпраўляцца на ровары, а лепш за ўсё на Hyundai. І цяпер у падарожжы мы будзем адпраўляцца з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі? А па дарозе слухаем сваё. Шановному панству добрага дня! Вось сёння ў гэтай вёсцы часта сустракаюцца такія пушыстыя звяркі, як каты, сабачкі, а калісьці, кажуць, тут бегла вельмі шмат звяркоў гарнастаяў. Ну, гарнастаі, яны адносяцца да атраду куніцавых, гэта такі драпежны звярок з каштоўным футрам. І тут, кажуць, іх вадзілася хмары цэлыя тут былі іх. Ну і кажуць, што менавіта ад гэтага звярка гарнастай і пайшла назова гэтай вёскі Гарнастаевічы. А знаходзіцца гэта вёска Гарнастаевічы ў Свістацкім раёне Гродзенскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Сядзець кошачка на кухні, аж яе вочки падпухлі. Чагу, кошачка, ты плачаш, а ці піткі есткі хочаш? Але мне, шановнае панства, здаецца, што гэты звярок гарнастай да назовы вёскі не мае ніякага дачынення. А назова Гарнастаевічы магла пайсці ад наша знакамітага, славутага, беларускага, ці раней казалі літвінскага роду гарнастаяў. І род гарнастаяў вядомы яшчэ з 15 стагоддзя. А ў сярэдзіне 16 стагоддзя быў такі пісар Вялікага княства Літоўска Іван Гарнастай, і ён сабе вось тут у Ваўкавыскім павеце набыў некалькі маёнткаў. І хутчэй за ўсё, што вось гэтая вёска і належала яму, Івану Гарнастаю. Але вось гістарычныя даведнікі, шановнае панства, на сённяшні дзень кажуць пра тое, што першымі ўладарамі вось гэтай вёскі Гарнастаевічы былі ляцкія. І кіравалі яны тут у 17 стагоддзі. І ляцкія, яны, паважанае панства, не мясцовыя. А ляцкія, яны вось адносіліся да гербу цмок і паходзілі самі з маскоўскай дзяржавы. Іван Васильевич Ляцкі, ён быў паслом у нас у Вялікім княстве Літоўскім, і бачыў, як у нас людзі жывуць, якія у нас дэмакратычныя законы дзейнічаюць. І прыязджаючы да сябе ў Масковію, ён у прыклад ставіў Вялікае княства Літоўскае. І вось некаторым яго суплямельнікам гэта, кажуць, вельмі не падабалася. На яго пачалі зуб там вастрыць. А ён, дзядзька, быў не дурны, адразу ўсё скеміў. Чым можа ўсё скончыцца. І вось калі ў 1534 годзе у нас пачалася чарговая вайна з Масковіяй, то Іван Ляцкі разам са сваім сынам перайшлі на наш бок, на бок Вялікага княства Літоўска. І вось так ляцкія апынуліся ў Беларусі. Шляхцічы ляцкія, яны верай і праўдай служылі Вялікаму княству Літоўскаму, вялікім князям нашым. Вось быў такі Ян Ляцкі. Ён быў кашталян менскі, стараста жамойцкі, ён скончыў Падуанскі універсітэт, удзельнічаў у войнах са Швецыяй, з Расеяй. А яшчэ вось Яну Ляцкаму належала вось гэтая вёска Гарнастаевічы. Гэта ягоная ўласнасць была. І ён быў у шлюбе
з Янай Тальваш. І вось у іх нарадзілася 5 дзетак. І старэйшая дачка Ізабела іхняя пайшла замуж за ваўкавыскага старасту Тэафіла Трызну. І вось Трызна за жонкай у пасах і атрымаў вось гэтую вёску Гарнастаевічы. І тут пачалі ўладарыць Трызны. Ну, я хочу сказаць, што ўладары тут у Гарнастаевічах мяняліся даволі часта. Ну, і пра ўсіх, канешне, за такі кароткі час не распавядзеш. Недзе пад канец 18 стагоддзя, на пачатку 19 стагоддзя тут у Гарнастаевічах жыў такі шляхціч Тадэвуш Карчыца. Ну, і ён быў спраўны хрысціянін і веру ў Бога падмацоўваў богаўгоднымі справамі. І ў 1801 годзе пан Тадэуш збудаваў у Гарнастаевічах вось гэты храм. Ну, некаторыя, праўда, кажуць, што на пачатку гэта быў касцёл, што храм гэты будаваўся як касцёл, а іншыя кажуць, што гэты храм на пачатку будаваўся як уніяцкая царква, падмацоўваючы свае словы тым, што вось на той час тэрыторыя сённяшняй Беларусі была амаль цалкам уніяцкай. Калі вось гэты храм стаў праваслаўным, я дакладна не ведаю, паважанае панства. Ну вось захаваўся фотаздымак пачатку 20-го стагоддзя, і на ім відаць, што гэта ўжо праваслаўная царква. І вось у 1961 годзе, пасля Другой сусветнай вайны, вось гэтыя атэістычныя камуністычныя ўлады царкву закрылі і ператварылі яе ў зернесховішча. І толькі ў 1992 годзе храм ізноў быў перададзены вернікам, і тут былі адноўлены набажэнствы. І на сённяшні дзень гэта праваслаўная царква святых апосталаў Пятра і Паўла. Калі Тадэуш Карчыца памёр, то яго пахавалі не ў храме, які ён будаваў, і не каля храма, а тут вось на гэтых вясковых могілках. Тут калісьці дзесь стаяла царкоўка драўляная, але царкоўкі быў склеп. І вось у склепе радавым і пахавалі пана Тадэуша. І кажу, што над склепам Тадэуша стаяла скульптура Маці Божай. Ну, але самі разумееце, да сённяшняга дня нічога таго не захавалася.
У 19 стагоддзі вось гарнастаевічы былі ўласнасцю шляхцічаў Бутаўт Андрейковічаў, што належалі да гербу Грыф. А герб Грыф вядомы ў нас яшчэ з 13 стагоддзя, і да яго належала 220 радоў вось Беларусі, Літвы, Украіны і Польшчы. Ну і вось у сярэдзіне 19 стагоддзя у гарнастаевічах уладарыў такі Ярослаў Михайлович Бутаўт Андрейкович. Ну і ў яго нарадзілася 3 дачушкі. Гэта Малгажата, Марыя і Марыя Магдаліна Эліза. І вось ёй, Марыі Магдаліне Элізе, ад бацькі ў спадчыну і перайшлі гарнастаевічы. Марыя Магдалена, она стала гонарам роду Бутаўт Андрейковічаў. Яна вучылася ў Рызе, пасля вучылася ў Італіі. Ну і вынікам яе вучобы гэта сталі цудоўныя творы мастацтва. Яна вось стала мастачкай. Марыя Бутаўт Андрейковіч, она працавала вось у гістарычным жанры больш. Ну, але вось на вялікі жаль, на сённяшні дзень мала што захавалася з яе вось работ. Ну, вось адна яе карціна «Лакетак у гроце», яна ўпрыгожвае Кракаўскі нацыянальны музей. Пані Марыя Магдалена Бутаўт Андрейкович, яна ў Варшаве выкладала на мастацкіх курсах для жанчын, але вось захварэла, пачала хутка губляць зрок. Ну і амаль згубіўшы зрок, яна спыніла сваю творчую дзейнасць у Варшаве. І ў 1881 годзе, вось калі было такі 29 гадоў, яна пераехала на сталае жыццё вось сюды, у свой родны маёнтак Гарнастаевічы. Ну і да Еўры сюды пачалі прыязджаць на адпачынак і сябры мастакі. Частымі гасцямі тут былі мастакі Станіслаў Дыбоўскі і Станіслаў Жукоўскі. Дарэчы, Станіслаў Жукоўскі нарадзіўся тут на Ваўкавышчыне. Гэта цудоўны мастак, майстра пейзажу. Яго працы знаходзяцца вось у Трэцякоўскай галерэі. Ну і сюды ён прыязджаў вось памаляваць. І яго працы таксама знаходзіліся і ў палацы вось Бутаўт Андрейковічаў тут вось у Гарнастаевічах. Палац тут вось Бутаўт Андрейковічы збудавалі ў другой палове 19 стагоддзя і захаваліся вось яшчэ фотаздымкі таго палаца. У сярэдзіне палацы былі кафляныя печы, каваная фарнітура, была паркетная падлога, было шмат вось персідскіх дываноў, прывезеных Бутаўтамі Андрейковічамі з розных падарожжаў. На сценах віселі партрэты іхняга роду. Было шмат карцін, таксама розных знакамітых мастакоў. Была бібліятэка з рэдкімі выданнямі. Ну, шмат чаго было, але ўсё гэта знікла з прыходам сюды бальшавікоў. І вось палац ўсё ж захаваўся, ён тут быў, але недзе ў 1980-90-х гадах будаўнікі вось камунізму вырашылі палац перабудаваць на свой густ. Ну, а які ў іх густ, вы самі добра ведаеце. Дабудавалі да палаца вось другі паверх, і ў выніку вось што атрымалася з цудоўнага палаца. Нешта такое і без густу, і без стылю. Мастачка Бутаўт Андрейкович дапамагала вось тым, хто жыў у нястачы тут, а яшчэ яна збірала творы беларускага народнага мастацтва. Марыя Бутаўт Андрейкович, она памерла ў сваім палацы тут у Гарнастаевічах у 1933 годзе, а пахавалі яе ў Поразава, вось дзе пахаваны былі яе родзічы. Ну, паколькі замужам яна не была, дзяцей яе не было, ну і таму Гарнастаевічы гэты маёнтак перайшоў да родзічаў яе. І ў міжваенны час тут гаспадарыў Генрых Бутаўт Андрейкович. І вось пры ім тут была налажана добрая гаспадарка. Ну і быў тут цудоўны парк дагледжаны пры Генрыху пану.
Ну, парк тут вось гарнаставельскі, ён цягнецца аж да гэтай рэчкі Рось. Ну, а з Росі вось ішлі каналы, які напаўнялі сажалку ў парку. Ну, на сажалцы яшчэ былі выспы. Ну, прыгожа вельмі тут было. У парку знаходзілася аранжарэя, дзе вырошчвалі розныя экзоты, ну, але на вялікі жаль не захавалася. А вось захавалася будыніна гаспадарчая. Ну, тут было некалькі такіх будынін. Ну, і наогул я вам скажу, што пры пану Генрыху тут была вялізная гаспадарка і прыгожы гаспадарчы двор быў. Дарэчы, вось ёсць стары фотаздымак панскага двара Генрыха Бутат-Андрейковіча. Калі восень 1939 года сюды прыйшлі бальшавікі, то яны Генрыха Бутат-Андрейковіча арыштавалі і завезлі ў Мінск. І там, дзе цела яго і знайшло супакой. Можа, ў Курапатах, а можа, дзе ў іншым якім месцы, там іх некалькі было пад Мінскам. Ну, а сям'ю іхню вывезлі ў Казахстан, а яны тут змаглі вярнуцца і пераехалі на сталае жыццё ў Польшчу. Мясцовыя жыхары вось цікавяцца сваёй гісторыяй і кажуць мне, што іхняя вёска вядома не з 17 стагоддзя, як некаторыя гавораць, а з 15 стагоддзя. Бо ў кніжцы, кажуць, польскага пісьменніка, гісторыка Ярашевіча сказана, што ў 1409 годзе у Гарнастаевічах, што ляжаць на дарозе з Новага двара у Ваўкавыск, забілі вельмі шмат гарнастаяў. І я веру, шановне панство, тое, што гэтая вёска магла быць яшчэ ў 15 стагоддзі, магла быць яшчэ ў 14, 13 і 12. Бо ў нас што не вёска, то глыбокія карані і багатая гісторыя. І мы павінны пра гэта ведаць, бо гэта нашыя карані і наша гісторыя. Поспехаў, шановне панство, ўсё самае найлепшае і да новых сустрэч. Да пабачэння!